Сёння дзень памяці Янкі Купалы. Народны паэт Беларусі, адзін са стваральнікаў беларускай літаратурнай мовы і новай беларускай літаратуры, упаў у лесвічны пралёт у гатэлі «Масква» 28 чэрвеня 1942 года. Абставіны ягонай смерці не высветленыя дасюль. Купалу пахавалі ў Маскве на ваганькаўскіх могілках, а праз 20 гадоў ягоны прах перавезлі ў Беларусь. Гатэль «Масква», дзе адбылася трагедыя, ў 2004 дэмантавалі. Магіла класіка беларускай літаратуры, паэта, драматурга, публіцыста і выбітнага дзеяча беларускага адраджэння цяпер на вайсковых могілках у Менску. Выпускны іспыт студэнтаў-харэографаў – асаблівая падзея, бо адбываецца ён не ў звыклай навучальнай аўдыторыі, а на сцэне. І ўразіць трэба не толькі камісію, але і гледачоў, якія набылі квіток на шоу. На першы погляд у прасторы ОК-16 проста вечар сучаснага танца. Поўная зала, апладысменты, відэашэраг, прафесійная пластыка і ніякага хвалявання. Але за рухамі маладых танцораў назіраюць сябры дзяржаўнай камісіі. Гэта выпускны іспыт студэнтаў кафедры харэаграфіі Беларускага дзяржаўнага універсітэту культуры і мастацтваў. Прычым новай спецыяльнасці сучасны танец. Першымі ў Беларусі выпускнікамі гэтага кірунку сталі 6 чалавек. Кафедра существует 40 лет. И только 4 года назад мы набрали вот это третье направление. До этого у нас только был народный, бальный и эстрадный танец. Теперь современный. Это требование, конечно, сегодняшнего дня. Кафедра харэаграфіі не ўпершыню выводзіць іспыты з балетных залаў да шырокай публікі. Для сучаснага танцу абралі крэатыўную прастору ОК-16, якую студэнты маглі мадэляваць по-свойму. Нам было интересно поработать в совершенно новом пространстве, пробовать работать со светом, с композицией, почувствовать себя такими настоящими взрослыми хореографами. Гледачы змаглі падтрымаць маладых танцораў у такі адказны для іх момант і нават паўплываць на адзнакі ў дыпломе. Очень интересно отметили члены государственной комиссии, что публика была настолько увлечена тем, что она видела, что они боялись дышать. И только некоторые моменты взрывались аплодисментами. И вот это повлияло на то, что оценки поставлены очень высокие. На спецыяльнасць сучасны танец ва універсітэце культуры сёлета чакаюць новых творчых абітурыентаў. Александра Дорская, Белсад. У Гомельскім абласным драматычным тэатры заўтра прэм'ера. Спектакль «Гоголь Фатум» прапануе гомельскім тэатралам ужо добра вядомы ў горадзе магілёўскі рэжысёр Юрый Дзівакоў. За аснову п'есы ўзялі гоголеўскую «Шинель», але гэта не інсцэнаванне гісторыі пра Акакія Башмачкіна. Здесь не будет той доскональной структуры, которая была написана в повести Гоголя, и даже не реально там ее нет. Есть впечатления, эмоции, ощущения, взгляд на Гоголя. Персонажы дзеюць на мяжы сапраўднасці і гоголеўскай фантасмагорыі, явы і сну, мроі ды рэальнага жыцця. Спектакль «Гоголь Фатум» пазначаны як летаргія, стан, якога ўсё жыццё баяўся пісьменнік. Гоголь был подвержен этому состоянию болезни, замедлению всех органов, всех внутренностей своих, и в своем завещании условном он попросил, чтобы его похоронили только тогда, когда будут явные признаки разложения. Поэтому много всяких загадок и много всяких вопросов осталось от того, что похоронили ли его вживую или не вживую. Так что вот здесь это тоже что-то чуть-чуть есть. Спектакль, у якім амаль няма сцэнаграфіі, але вельмі незвычайны візуальны шэраг. Можна будзе пабачыць на сцэне Гомельскага драматычнага тэатру і яшчэ і ў ліпені. Ірына Дарафейчук, Белсад.